Добрый дзень, паважаныя сябры! Сёння я запрашаю вас пачаставаць наша беларускае нацыянальнае блюдо – дзяруны. І гатаваць мы яго будзем па рэцэпту, які шмат гадоў існуе ў маёй сям'і. І назву яны маюць матаржэнікі. Калісь імі частавала нас моя бабуля, затым мама, а цяпер матаржэнікі шмат гадоў гатую я для сваіх дзяцей ды унукаў. Для прыгатавання матаржэнікаў нам патрэбны наступныя інгрэдыенты. Гэта бульба, свіны фарш, цыбуля ды часник, яйца, перац ды соль да смаку. Ну а есці мы іх будзем, канешне ж, са смятанай ды з зелянінай. Для прыгатавання матаржэнікаў першае, што мы робім, гэта націраем бульбу на мелкай тарцы. Затым у бульбу націраем цыбулю, таксама на мелкай тарцы. Затым да бульбы і цыбулі мы націраем часнок, таксама на мелкай тарцы. А зараз да бульбы мы дадаем фарш, убіваем яйка, и дадаем соль и перец по смаку. И все ингредиенты перемешиваем, каб яны пасябравалі паміж сабой. Жарим матаржэнікі абавязкова на жиру. Смачно есці.